Сёння Брэская вобласць готова до сезону холодов на 70%. До пачатку ацяпляльнага перыяду камунальнікам необходимо провести профилактичный ремонт систем ацяплення звыш 5000 жилых домов, адрамантаваць дахи, уцяпліць стыки стенавых панеляў. Таксама трэба перакласці каля сотні кіламетраў теплосетак, замяніць больш за 30 кіламетраў водопроводных и канализацыйных камунікацый. Специалисты займаюцца профилактичным ремонтом центральных теплопунктаў и котельняў. У міжсезонне трэба адрэканструяваць 7 котлов, яшчэ 12 састарэлых замяніць на эканамічныя. 4 котельні рэгіёна будуць пераведзены з прыроднага газу на мясцовыя віды паліва. Іх будаўніцтва вядзецца ў Кобрыне і Ляхавічах, а таксама ў аграгарадках Сталовічы Баранавіцкага і Фядоры Столінскага раёнаў. Увод аб'ектаў запланаваны да пачатку ацяпляльнага сезона. Актыўна назапашваюцца паліўна-энергетычныя рэсурсы. У цэлым у вобласці долю мясцовых відаў паліва ў агульным паліўным балансе плануецца давесці да 35,5%. Усе цеплакрыніцы павінны атрымаць пашпарты гатоўнасці да 1 кастрычніка.